Напрыканцы кастрычніка ў сям'і Хмяльніцкіх на аднаго чалавечка стала больш. На свет з'явіўся маленькі Даня. Сёння ён збіраецца з мамай Анастасіяй дадому, падросшы і адужэўшы. Гэта вынік кваліфікаванай дапамогі і клопату спецыялістаў радзільнага дома. Только положительные какие-то эмоции. Настолько поддерживают и эмоционально, ну тяжело, правда. Особенно, когда ты попадаешь из роддома, еще и долечивать надо малыша. А еще он и первый у меня, то мне очень помогли. Я довольна всем. Да? Нарадзіцца з нармальнай вагой без усялякіх паталогій шанцуе далёка не ўсім. Колькасць неданошаных немаўлят расце ва ўсім свеце з вельмі нізкай экстрэмальнай нізкай масай цела. У многім дзякуючы новым магчымасцям медыцыны, якія сёння дазваляюць такім дзецям нарадзіцца і паспяхова расці. У брыскім абласным роддоме з пачатку гэтага года нарадзілася больш за 200 неданошаных немаўлят. 6 з іх весам менш за кілаграм. Выхадзіць такіх няпроста, кажуць дактары, але магчыма. У падтрымку тэхнічнай абсталявання спецыяльныя ложкі-грэлкі, якія імітуюць умовы находжання немаўляці ва ўлонні маці. У сярэднім вага малыша прыходзіць у норму ўжо праз месяц. Немалаважны фактар у хуткасці выходжвання, контакт з маці. У нас по отделению за 9 месяцев прошло 72 ребенка. То есть где-то 5-я часть всех детей, которые госпитализируются в отделении, это недоношенные. Наиболее такая сложная категория, я уже сказала, это дети до килограмма. То есть у них, в общем-то, они совсем маленькие, и для того, чтобы их вырастить хотя бы до 2,5 килограмм, то есть прикладывается масса усилий медиков, мамы. Технологии выхаживания, включая в себя, это аппаратура, которая обеспечивает все это, инкубаторы, аппараты искусственной вентиляции легких, там, перфузоры, медикаментозные. Но самое главное, это люди, которые работают с этой аппаратурой. Сярод асноўных прычын выпадкаў неданошвання дзяцей наяўнасць у мам інфекцыя, таксама ўжыванне алкаголю і курэнне падчас цяжарнасці. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».